Украина можа пайсці вызваляць, скажем так, Беларусь ад дыктатуры. Гэта якраз такі па сутнасці той варыянт, які мы пабачылі ў Курскай вобласці ў мінулым годзе. Лукашенко застаецца толькі рэагаваць даволі востра. Тая цэль, пра якую ён узгадаў, я лічу, гаворка можа весціся альбо пра Чарнобыль, альбо пра Ровенскую АЭС. Вітаю, шановнае гаспадарства, вы на канале Радыё Рацыя. Апошнія тыдні сітуацыя вакол Беларусі напружваецца. Чаго нам чакаць і да чаго рыхтавацца? Пра гэта мы паразмаўляем з палітолагам Паўлам Усавым. Вітаю вас, спадар Павел. Добрый дзень. З апошнім часам мы бачым чарговы віток эскалацыі. У Беларусі правялі расійска-беларускія навучанні з прымяненнем ядзернай зброі. Украінскі бок шмат разоў казаў, што Пуцін ужо канчаткова даціснуў Лукашэнку і той гатовы да нападу на Украіну. Навучанні беларускай арміі праходзяць бесперапынна ўжо каторы год. Ці чакаць нам, на вашу думку, нейкіх актыўных дзеянняў з беларускага боку? Пакуль мы маем дачыненне з вайной нерваў, з псіхалагічнымі такімі сутычкамі псіхалагічна-палітычнымі сутычкамі як з боку Украіны, так з боку Расіі і Беларусі. Гэта, канешне, падымае такі градус напружання, хаця, калі аб'ектыўна ацэньваць, як складаецца сітуацыя у нашай краіне, то, нягледзячы на сістэмныя вучэнні, якія адбываюцца на працягу апошніх паўгадоў, то я не думаю, што варта гэта ацэньваць як нейкую мабілізацыю ці падрыхтоўку да наступлення ці нейкіх больш сур'ёзных правакацый у дачыненні да Украіны па некалькіх прычынах. Перш за ўсё, што навучэнні, асабліва ва ўмовах такога напружання, аб'ектыўна яны характэрны для ўсіх бакоў, не толькі для Беларусі, яны адбываюцца і ў Польшчы, і ў Літве, і ўвогуле ў краінах НАТО. Гэта па сутнасці лагічна з улікам таго, як разгортваюцца падзеі і якія час ад часу падаюць дэкларацыі з боку Расіі. З іншага боку, якая гэта армія, якая не намагаецца сябе павышаць узровень баявой падрыхтоўкі, асабліва калі ўлічваць, што беларуская армія ўсё ж такі гэта армія непрафесійная, гэта армія збольшага, якая складаецца з вайскоўцаў тэрміновай службы, якія ніякім чынам ні псіхалагічна, ні маральна, ні фізічна не падрыхтаваны да баявых дзеянняў. І апошні момант, па аб'ектыўных ацэнках, ніякай канцэнтрацыі войскаў на тэрыторыі прымежнай з Украінай, каб казаць пра сур'ёзныя нейкія элементы падрыхтоўкі і вайсковых дзеянняў супраць Украіны, не назіраецца. А вось Кіеў заявіў пра 500 цэляў, якія ўжо вызначаныя на тэрыторыі Беларусі, і удар па ім будзе, калі Лукашенко поўнасцю ўцягнецца ў вайну. А Лукашенко ў адказ заявіў, што ў нас ёсць адна цэль, вельмі сур'ёзная, з дакладнымі каардынатамі і зусім недалёка ад Беларусі. Што гэта за цэлі на тэрыторыі Беларусі, 500, вось пра якія заявіў украінскі бок, і якую адну цэль на тэрыторыі Украіны мае на ўвазе Лукашенко? Калі казаць пра словы Романа Броўдзя, які з'яўляецца, па суті, кіраўніком войскаў беспілотных апаратаў ці дронаў, гэта зразумела. Я лічу, што гэта мэты, цэлі крытычнай інфраструктуры, не толькі вайсковай, бо першаснымі будуць, канешне, гэта вайсковыя аб'екты у перыметры на мяжы з Украінай, гэта Зябраўка, гэта Лумінец, гэта іншыя вайсковыя часткі і аб'екты, у тым ліку там, дзе размешчаны расійскія войскі. Акрамя гэтага, верагодна, гаворка вядзецца і пра крытычную інфраструктуру, заводы, нафтаперапрацоўчыя заводы, у тым ліку Мозырскі, які найбольш набліжаны да тэрыторыі Украіны. Такія заявы яны не ўпершыню гучалі. Яшчэ з 2024 году тагачасны кіраўнік галоўнага разведвальнага
управления ГУРу Кирилла Буданов заявил, что Украина уже не будет чакаць, пакуль на тэрыторыі Беларусі збярэцца крытычная масса, а мае права і пакідае за сабой права нанесці прэвентыўныя ўдары па тэрыторыі Беларусі, калі там будуць канцэнтравацца расійскія войскі для новага удару з поўначы. Зараз ужо узровень такой рыторыкі, ну, даволі жорстка, адкрыта жорсткай у дачыненні да Лукашенка і Беларусі, ён, канешне, відавочны. То бок ужо Украіна дэманструе, што яе, па сутнасці, нічога не абмяжоўвае ў тым, каб нават зараз, калі спатрэбіцца, нанесці дронавы удар па тэрыторыі Беларусі, па вайсковых аб'ектах і гэтак далей. Лукашенко, канешне, вельмі гэта успрыняў балюча з улікам таго, што ён назірае, напэўна, і лукашэнкаўскія вайскоўцы генералы, і сам ён назірае, як паспяхова украінскія дроны выбіваюць не толькі вайсковую, але і такую стратэгічную энергетычную інфраструктуру Расіі нават у глыбіні. Таму там даляцець 200 кіламетраў да Менску, а Гомелі так там 40-50 кіламетраў ад мяжы, гэта не так далёка. Ну, па сутнасці, я ўжо не кажу пра Мозыр нават. Гэта і сродкаў абарончых няма ў Беларусі. Калі Расія не ў стане абараніць з ейным ВПК, то беларускія вайскоўцы не ў стане весці эфектыўную супраць дронавую вайну. То бок, па сутнасці, адна хваля дронаў, а Украіна можа запусціць за раз больш за 100, то па сутнасці будзе выбіта ўся стратэгічная інфраструктура. Лукашенко застаецца толькі рэагаваць даволі востра. Тая цэль, пра якую ён узгадаў, я лічу, гаворка можа весціся альбо пра Чэрнобыль, Чэрнобыльскую АЭС, альбо пра Ровенскую АЭС, якія знаходзяцца, ну, Чэрнобыльская атамная электрастанцыя дзесьці там у межах 20 кіламетраў, Ровенская таксама дзесьці у межах 40 кіламетраў ад мяжы з Беларусью. Ровенская атамная электрастанцыя з'яўляецца адной з самых, ну, вялікіх станцый у Гэта атрымоўваецца такі ядзерны шантаж ад Лукашэнкі? Ядерный шантаж, тое, чым займаецца па сутнасці Путін. У іх ёсць магчымасць, напрыклад, яны кантралююць Запорожскую атамную электрастанцыю, і ў любы момант, ну, пра што сведчыць аб'ектыўнае назіранне, яна замінаваная. Па сутнасці, у любы момант расейцы могуць пайсці ў ва-банк, калі яны там страшаць захад тым, што могуць ударыць арэшнікамі ці сарматамі, то ім нічога не замінае у выпадку крытычнай сітуацыі, калі вайна будзе праіграна, ну, напрыклад, падарваць Запорожскую атамную электрастанцыю, як кажуць, гары не дастанься ты нікаму, так, гары яно гарам. Спадар Павел, прабачце, а ці можа быць беларуская атамная станцыя таксама законнай цэлю тады ў такім выпадку для украінскага боку? Не можа, бо гэта уже па сутнасці удар, трэба ж разумець, дзе яна размешчана. Так, яна размешчана ў трохкутніку, гэта Літва, Польшча, да мяжы з Літвой, там некалькі дзесяткаў кіламетраў, і Польшчы. Дзеля гэтага яна хіба і там і была пабудаваная, каб забяспечыць прыкрыццё ў выпадку удараў, хаця і заяўляецца, што яны гатовыя рэактары вытрымаць нават удар ядернай боегалоўкі. Ніхто не хоча спраўджваць, наколькі гэта верагодна, але аварыя на Астравецкай АЭС ці падрыў Астравецкай АЭС, ну, гэта глобальная катастрофа для свету, для Еўропы, перш за ўсё. І таму я не думаю, што Украіна нават разглядае такую магчымасць, разумеючы, як гэта будзе ўспрынята на захадзе, як гэта небяспечна для саюзнікаў. Я думаю, што і ўпэўнены, што украінцы не апусцяцца да
такога ўзроўню. Для іх прыярытэтам застаюцца пакуль што вайсковыя цэлі. Але вось для такіх тэрарыстычных рэжымаў, як расійскі тэрарыстычны рэжым, так, яны могуць рукамі Лукашенка запусціць іскандеры альбо па Чарнобыльскай, альбо па Ровенскай электрастанцыі атамнай. І гэта таксама небяспечна, но калі пойдзе гаворка пра выжыванне Лукашенка, жыццё і смерці Пуціна, то іх ужо нішто не паўстрымае, нішто не абмяжуе ў выкарыстанні па сутнасці самагубчых для ўсяго свету метадаў вядзення вайны, і я тут ніякіх сумневаў не маю. Паважаныя сябры, калі для вас бяспечна, то стаўце падабайку і падпісвайцеся на канал. Наперадзе нас чакае вельмі шмат цікавых падзей, якія мы будзем абмяркоўваць. Спадар Павел, візіт Ціханаўскай і кампаніі ў Кіеў. Што ад гэтага візіта атрымаў, на вашу думку, украінскі бок? Бо так доўга яны не запрашалі Ціханаўскую, яны змагаліся, каб не сустракаўся ні Зяленскі з ёй нідзе. А вось зараз яны запрасілі афіцыйна і сустракаліся, размаўлялі. І што атрымалі беларусы ад гэтага візіта Ціханаўскай у Кіеў? Відавочна, для Украіны гэта быў элемент той жа інфармацыйна-псіхалагічнай аперацыі. Якраз візіт адбыўся на піку вось гэтага супрацьстаяння інфармацыйнага. І Украіна такім чынам, нездарма таксама яе завезлі пад мяжу амаль з Беларусі у Чарнобыль, на Чарнобыльскую электрастанцыю, не дзеля таго, каб з'есці пірожаныя ці правесці экскурсію, што, канешне, таксама выклікала шэраг негатыўных каментароў адносна фуршэта. Добра, гэта не наша справа, але той факт, што яе падвезлі пад межу, гэта павінна быў прадэманстраваць, што Украіна не пакідае ідэі таго, што можа рэалізаваць такое гібриднае наступленне на Беларусь, гаворка пра якое вялася па сутнасці з 2023 году, але пры ўдзеле палка Каліновскага. Так, увесь час, і ў тым ліку дэмакратычныя нацыянальныя колы, я пра гэта казаў і пісаў пра гэта Зенон Станіславович, што полк Каліновскага можа стаць такім рухавіком вызвалення Беларусі, то бок такім знаменем, харугвай, якая можа браць удзел у працэсе вызвалення Беларусі ад расійскай акупацыі, і ад рэжыма Лукашенка пры ўваходзе альбо там у Берасцейскую вобласць, альбо там нейкую вобласць, частку Гомельскай вобласці. Нават да гэтага рыхтаваліся спецслужбы і Церцель. Яшчэ, калі не памыляюся, 22-23 яны уводзілі рэжым контртэрарыстычнай аперацыі на памежжы з Беларусю, як бы змагаліся з уваходам ДРГ. І такі сцэнар разглядаўся. Ён быў даволі верагодны яшчэ ў мінулым годзе, калі украінцы вельмі паспяхова правялі аперацыю ў Курскай вобласці, і Лукашенка гэта страшэнна напужала. Тады менавіта пачаліся будаўніцтва спецыяльных абарончых вузлоў у Гомельскай вобласці, у Берасцейскай вобласці, хаця стратэгічна яны ні на што не ўплываюць, але пэўныя рэакцыі былі. Зараз, на жаль, мы сутыкнуліся з такой сітуацыяй, калі не ўсё добра у групах добраахвотнікаў, у палку Каліновскім, пытанне яго выжывання стаіць, няма кіраўніцтва палітычнага, па сутнасці адбылася дэзінтэграцыя беларускіх добраахвотнікаў. І выкарыстаць для правядзення нейкіх псіхалагічных аперацый на сённяшні дзень і вайскова-псіхалагічных аперацый, па сутнасці, няма каго. Няма такой буйной, інтэграванай адзінкі, якой быў полк Каліновскага, і ён быў візітоўкай беларусаў у Кіеве. Таму і з Ціханаўскай не хацелі сустракацца, бо быў полк Каліновскага, былі ваяры, быў штаб, было канкрэтнае прадстаўніцтва, з імі вялі размову. Зараз полк Каліновскага і іншыя адзінкі, яны не з'яўляюцца нейкім супольным адзіным арганізмам, які можна лічыць за палітычнае прадстаўніцтва. Таму, я думаю, адна з прычын, чаму пераарыентаваліся на Ціханаўскую, у тым ліку для
правядзенне нейкіх псіхалагічных аперацый супраць Лукашенко. Ну, гэта ўзняло хвалю даволі вялікую, і ў тым ліку ў Маскве. Таму я лічу, што часткова яна была праведзена паспяхова. Што з гэтага будзе? Ну, я не думаю, што шмат з гэтага, што атрымаецца. Гэта ніяк не палепшыць сітуацыю ні добраахвотнікаў, ніяк не скансалідуе іх, тым больш, што мы таксама пабачылі вельмі дзіўныя шоу узнагароды палкоўнікаў невядомай арміі, якія самі сабе надалі званні афіцэрскія даволі высокага ўзроўню, і іх і саміх жа ўзнагародзілі. То бок гэта нейк выглядала даволі дзіўна і, калі не сказаць, смешна, і ўзбудзіла таксама даволі негатыўную рэакцыю з боку тых ваяроў, якія непасрэдна бралі ўдзел у вайсковых дзеяннях, і з боку розных адзінак. Але мэта, ну, незалежна ад нашай агульнай рэакцыі, сітуацыі, мэта з боку Украіны была дасягнута палітычная. Яны задэкларавалі, што гатовыя да таго, каб, скажам, прывесці, калі спатрэбіцца, на сваімі рукамі новую ўладу ў Беларусі. Гэта якраз такі па сутнасці той варыянт, які мы пабачылі ў Курскай вобласці ў мінулым годзе. Знову, што гэта дасць для Беларусі, для беларусаў? Збольшага нічога. Гэта павысіла і ўзмацніла на пэўны час знову статус Ціханаўскай, бо Кіеў на сённяшні момант з'яўляецца такім дадатковым легітымізатарам, надае статус, так, што вось мы там прызнаем. Гэта вельмі важна для офіса. Канешне, гэта замацуе іх пазіцыі, асабліва на фоне шматлікіх скандалаў, у тым ліку з выбарамі ў каардынацыйную раду. Цалкам змяніла вектар увагі СМІ. Па сутнасці, кожная СМІ ад радыёрацыі да радыё Свабода толькі выключна асвятлялі візіт і апісвалі яго ў пафасных танах. Ніякіх там глыбокіх аналітычных прац не вялося, проста апісвалі гэта як важную падзею. Яна, безумоўна, мае значэнне палітычнае, але збольшага тое, што мы бачылі за ўсе гэтыя 6 гадоў, усе праекты, усе гэтыя візіты, ну, ніколі не прыводзілі да якасных зменаў унутры апазіцыі ці да паяўлення нейкай эфектыўнай стратэгіі, тым больш, калі мы кажам пра змену ў Беларусі. Спадар Павел, калі я вас правільна зразумеў, то Ціханаўская зараз для Ўкраіны з'яўляецца, скажем, адным са сцэнароў. Што я маю на ўвазе, што, напрыклад, калі Лукашенка ўсё ж такі там увяжацца ў вайну, да, альбо нешта іншае зробіць, то Украіна можа пайсці вызваляць, скажем так, Беларусь ад дыктатуры, так, і прывесці, скажем так, на танку Ціханаўскую, сказаць сваім заходнім партнёрам: вось, глядзіце, мы прывезлі ў Беларусь дэмакратыю на танку, мы на іх не нападалі, яны самі вінаватыя, мы проста абараняліся, і мы вызвалілі Беларусь. Я думаю, што гэта як адзін са сцэнароў. Я не ведаю, наколькі такія планы з такімі планамі дзяліліся з Ціханаўскай, ці давалі ёй магчымасць удзельнічаць у сцэнараванні. Ну, ведаю, што яшчэ калі была адзіная структура каліноўцаў, яшчэ нейкія там сур'ёзныя стратэгічныя тактычныя планы апрацоўваліся, такі сцэнар быў. Яшчэ раз падкрэслю, гэта курскі сцэнар, так, вось такі. У выпадку, калі Лукашенко будзе ўцягнуты вайну альбо будзе выкарыстаны, так, гэта магчымы сцэнар, захоп нейкай... Па сутнасці, ён учора ці пазаўчора, калі там была канферэнцыя ў Астане Еўразійскага звязу, і заявіў, што яны хочуць, украінцы хочуць прывесці, захапіць частку тэрыторыі, там абвесціць сваю рэспубліку незалежную, там, беларускую, выкарыстаць дзеля гэтага Ціханаўскую. Па сутнасці, ён гэта агучыў, гэты сцэнар. І гэтыя сцэнары, яны прапрацоўваліся таксама і лукашэнкаўскімі спецслужбамі. І гэта самы для Лукашенка небяспечны сцэнар.
калі, безумоўна, будуць выкарыстаныя умовы і магчымасці дзеля таго, каб распачаць працэс вызвалення. А Ціханаўская будзе такім свайго роду сцягам. Калі раней гэтым сцягам павінен быў быць полк Каліноўскага, але не дачакаліся рэалізацыі такога сцэнару, то зараз, прынамсі, у палітычным кантэксце гэта можа быць Ціханаўская, і адпаведна заходнія краіны, якія прызнаюць яе статус пакуль што прадстаўнічым беларускага грамадства, ну, могуць маўкліва пагадзіцца на такі сцэнар, калі ён будзе разгортвацца ў Беларусі. Спадар Павел, вось стала вядома, што Макрон тэліў Лукашэнку, яны размаўлялі там больш за гадзіну 40 хвілін, па-мойму, і стала вядома таксама, што ў Мінск павінен прыехаць прадстаўнік Макрона дзеля таго, каб проста штосьці абмеркаваць з Лукашэнкам. Францыя спрабуе стаць асноўным перамоўшчыкам ад Еўропы, альбо Лукашенко ўсё ж таки хоча ўсё ж таки Мінск-3, каб правялі ў Менску, каб проста адбяліць сябе з усіх бакоў і сказаць: ну, глядзіце, які ж я агрэсар, хлопцы, я ж вось арганізаваў перамовы, вайну спыніў. Я думаю, што Францыя зразумела. Францыя на сённяшні момант з'яўляецца пакуль што найбольш актыўным такім гульцом на еўрапейскім кантыненце, калі мы кажам пра еўрапейскі звяз. Францыя нават прапаноўвала свой ядзерны парасоль для ўсходняй Еўропы, ну, разумеючы, што пакуль што гульню актыўную вядзе з Лукашэнкам Трамп і атрымоўвае ад гэтага пэўныя выгады. Ну, Францыя вырашыла вярнуцца да сваёй месіянскай палітыкі, так, у Еўропе. Я лічу, што гэта добра, бо Еўропа неяк пасіўна рэагуе на ўсё, што адбываецца ў рэгіёне, а Францыя становіцца сапраўды такім сур'ёзным геапалітычным гульцом. Не толькі гэта тычыцца Беларусі, гэта тычыцца Малдовы, гэта тычыцца Арменіі. Там праводзіліся вучэнні, і нават Францыя запрапанавала пэўныя гарантыі бяспекі і мадэрнізацыі вайсковай для Арменіі. Яна пачынае на постсавецкай прасторы гуляць даволі, ну, пакуль што мы бачым актыўную ролю. І прыезд у Беларусь — гэта перш за ўсё рэалізацыя ўласных мэтаў палітычных і геапалітычных, павышэнне аўтарытэту Францыі, як такога галоўнага вялікага гульца Еўропы, бо Великабрытанія з гэтага працэсу выйшла, і зараз у яе там шмат унутраных праблем. Нямецчына, зразумела, асабліва не жадае з прычыны траўмы пасля вайны другой сусветнай 20-го стагоддзя ўваходзіць у такія сур'ёзныя гульні, а іншых краін на еўрапейскім кантыненце, якія мелі ядзерную зброю і даволі моцнае сучаснае войска, на еўрапейскім кантыненце няма, акрамя Францыі. Францыя тут, канешне, будзе такім рухавіком. Калі Францыя пачне гэты працэс перамоўны, то, безумоўна, іншыя краіны да гэтага працэсу падцягнуцца. І тут Францыя можа запрапанаваць Лукашенка, ну, некалькі такіх скласці прапаноў, у тым ліку, быць можа, правядзенне нейкай уступнай канферэнцыі, бо Украіна не пагодзіцца на тое, каб у Беларусі праводзіўся Менск-2, гэта ўжо 100% відавочна. Але мэта Францыі ў гэтай гульне, у якой можа таксама паспрабаваць загуляць Лукашенка, гэта у пэўным сэнсе вяртанне Беларусі статуса нейтральнай дзяржавы. Але для Беларусі, для Лукашенка патрэбны будуць сур'ёзныя гарантыі бяспекі. У сённяшніх умовах такіх гарантый ніякая краіна даць Беларусі не зможа. Таму спадзявацца на нейкую сур'ёзную такую геапалітычную гульню, адцягванне Беларусі ад Расіі, пакуль што рана. Гэта намацванне, ну, быць можа, такой агульнай глебы для размоваў. Магчыма, гэта прывядзе да паляпшэння дыпламатычных адносінаў, бо Францыя таксама, як і іншыя еўрапейскія краіны, не можа не разумець, ну, таго, што апазіцыя не з'яўляецца эфектыўнай
эфектыўным інструментам, які можа змяніць сітуацыю ў Беларусі. Так ці інакш, раней ці пазней трэба будзе размаўляць з Лукашенко. Цалкам страціць ініцыятыву і аддаць яе на руку амерыканцам, ну, прынамсі, Францыя не жадае. Таму спрабуе, канешне, ўпісацца ў гэты гуманітарны на пачатку вектар, а потым, магчыма, скарыстацца і пашырыць яго на нейкія палітычныя накірункі. Ну, напрыклад, не толькі вызваленне палітычных вязняў, але змена ўнутранай палітычнай сітуацыі, змягчэнне сітуацыі, памяншэнне рэпрэсіі, ну, магчыма, больш інтэнсіўныя дыпламатычныя адносіны. Ну, тое, што можна пакуль што зрабіць, сыходзячы з уплыву Расіі. Дзякуй вялікі за размову, спадар Павел. Ну што ж, паважаныя гледачы, усё вакол вельмі імкліва ляціць і рухаюцца, і падзеі таксама. Таму стаўце падабаечку, падпісвайцеся на канал, каб быць у курсе ўсіх падзей, а мы вам пра гэта раскажам. Беражыце сябе і жыве Беларусь!